Со з'яўленнем першага лёда на вадаёмы выйшлі рыбакі, аднак занятак гэта даволі рызыкоўны. Лядовае пакрыццё яшчэ тонкае. На выхадных няшчасны выпадак зафіксаваны ў Лоеўскім раёне. 62-гадовы гамяльчанін праваліўся пад лёд падчас рыбнай лоўлі. Самастойна выбрацца мужчына не змог. Яго знайшлі рыбакі і выклікалі выратавальнікаў, якія выцягнулі цела пенсіянера з вады. Медыкі, якія прыбылі на месца здарэння, канстатавалі смерць. Дарэчы, за мінулыя 2 тыдні 120 чалавек былі папярэджаны аб небяспецы, звязанай з выхадам на лёд. Дваіх рыбакоў удалося выратаваць. Па дадзеных абласной арганізацыі асвод, таўшыня лёду на вадаёмах зараз складае ад 0 да 7 сантыметраў і толькі на некаторых да 12, што ўсё роўна з'яўляецца небяспечным. Мінімальны дапушчальны паказчык 20 сантыметраў. Мы настаяцельна рэкамендуем воздержацца ад выхада на лёд до наступления твердого ледового покрытия с устойчивыми зимней погодой. Также в случае, если человек принял решение выйти на лед, необходимо, чтобы каждый имел при себе личные спасательные средства.